Менск, Варшава, на чым баку мяч. Хто каму дае пас, альбо хто каго адфутбольвае, паспрабуем разабрацца ў польска-лукашэнкаўскіх дачыненнях. Адкладзеная кампанія, ці адбудуцца выбары ў каардынацыйную раду 4-го склікання. І хантавірус, які ўсё бліжэйшы да нас. Першыя пацверджаныя выпадкі ў Еўропе, а я нагадаю, Беларусь – гэта цэнтр Европы. Понедельник, 11 траўня, 19 гадзіна. Аб'ектыў, я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Адкрыць усе пункты пропуску на мяжы і пусціць у Польшчу беларускія цягнікі і самалёты. Афіцыйны Менск прапановвае суседзям сесці за стол перамоваў і развязаць усе гандлёва-эканамічныя пытанні. Міністр замежных справаў Лукашэнкі Максім Рыжанкоў заявіў, што беларускі бок выканаў усе ўмовы Варшавы і цяпер мяч на баку Польшчы. Але тое ж самае дагэтуль цвердзіў і кіраўнік МЗС Польшчы. І чакаў, уласна, пэўных крокаў ужо ад Лукашэнкі. У футбольнай дыпламатыі дзвюх краінаў разбіраўся Зміцер Смак. Вялікімі крокамі па прыступках Максім Рыжанкоў спяшаецца сказаць, што хоча перамоваў з Польшчаю. Такой спрытнасці беларуская дыпламатыя не показывала ўжо 5 гадоў. Слушайте, железная дорога не работает, самолеты не летают, пункты пропуска ряд еще остаются закрытыми, очереди, значит, сумасшедшие. Міністр спадзяецца, што заходнія суседзі неўзабаве сядуць за стол перамоваў і зробяць разбор палётаў, але хоча, каб палякі самі сябе праявілі. І нават самаўпэўнена кажа, што дае ім час. Ну, мяч на польской стороне сегодня. Они много говорили, что есть у них некие условия. Собственно говоря, все вопросы сняты сегодня. Ці той мяч так хутка пералетае праз мяжу, ці візаві гуляюць на розных пляцоўках, але тое самае ад Менску чакае і польскі бок. Гэта рух у правільным кірунку, і цяпер ад Лукашэнкі залежыць, ці скарыстаецца ён гэтым. Гэтыя словы польскага міністра Сікорскага прагучалі ў дзень, калі з беларускай вязніцы быў вызвалены Анджэй Пачобут. І калі ў Менску пастанавілі, што гэтак выканалі ўсе ўмовы Варшавы, то польскі міністр нагадаў і пра астатніх палітвязняў, і пра нелегальных мігрантаў, што забілі польскага памежніка, і пра шары з цыгаретамі, і пра базы з ракетамі. Путін выхваляецца, што стварыў у Беларусі пляцоўкі для запуску расійскіх балістычных ракетаў, а таксама новых месцаў захоўвання тактычных ядравых боегаловак. Гэта непрыязныя дзеянні Беларусі ў дачыненні да нас. Але патрабаванні, якія цяпер фактычна немагчыма выканаць, могуць канчаткова абарваць сувязь з еўразвязам. Беларусь, конечно ж, абмежаваная ў прыняцці стратэгічных рашэнняў, вываду ракет. Это не ў моцы Лукашенка. Не варта гуляць у футбол. Ёсць рэальная палітыка, якая па-за межамі гэтага пінг-понгу. Можна, конечно, чакаць наступныя 5-10 год, пакуль Лукашенко ці Путін памрэ, сітуацыю, у якой Расія на працягу 10 год будзе павялічваць свае ўплывы ўнутры Беларусі і пераўтворваць Беларусь у сваю калонію. З відавочных крокаў Варшавы могуць быць даступныя візы для звычайных беларусаў, адсутнасць чэргаў на мяжы, пасажырскія цягнікі і вяртанне да рэадмісіі, калі Менск нарэшце спыніць трафік нелегальных мігрантаў. Сваю лепту ў перамовы можа дадаць і амерыканскі бок. Зрэшты, напярэдадні Дональд Трамп выказаў чарговую падзяку Лукашэнку. Пачобут на волі дзякуючы нашым намаганням. Злучаныя Штаты выконваюць абяцанні перад сваімі саюзнікамі і сябрамі. Дзякуй прэзідэнту Александру Лукашэнку за яго супрацу і дружбу. Так прыемна. Тым часам сам Анджэй Пачобут збіраецца вярнуцца ў Беларусь. У інтэрв'ю польскаму каналу Zero ён сказаў, што гатовы да новага арышту. Моя прысутнасць там патрэбная ўсім тым людзям, якія рызыкуюць, усведамляюць гэта. І тое, што я быў у турме, таксама дадавала ім бадзёрасці, што я не здаюся, і яны не павінныя здавацца. Новы арышт журналіста можа запусціць перамовы па бясконцым коле, але ўсё ж пакуль ёсць шанец, што беларускі бок прынамсі ўспомніць правілы гульні і нарэшце знойдзе мяч. Зміцер Смак, Белсат. Тым часам Лукашенко хоча закупляць болей сучаснай зброі на абарончыя мэты. Пры гэтым робіць акцэнт на паляпшэнне магчымасцяў для правядзення беларускімі вайскоўцамі наземных аперацыяў. Маўляў, без гэтага, цытата, мы аніякай вайны не выйграем. Канец цытаты. Гэткія заявы прагучалі на нарадзе ў дыктатара ў пытаннях дзяржаўнай праграмы ўзбраення і дзяржаўнай абароннай замовы.
Но при этом, еще раз повторю, без фундаментального оружия, которым должен владеть солдат, мы никакую войну не выиграем. Последние конфликты об этом говорят. Допустим, последний конфликт, вооруженное столкновение Израиля и Ирана и Соединенных Штатов Америки. Что показало? Ну, бомбили, забрасывали бомбами и ракетами. И что, победили? Нет. Без наземной операции никуда. Лукашенко пахваліўся, што за апошнія 5 гадоў доля сучасных узораў узбраення ў беларускага войска вырасла амаль да 45%. Паводле яго, у папярэднія гады рабілі стаўку на развіццё вайскова-паветраных сілаў і супрацьпаветранай абароны. Урад ужо падрыхтаваў праект новай дзяржаўнай праграмы ўзбраення да 2030 года. Яго пакуль што не зацвердзілі. Мусіла ісці ўжо амаль сотня, але яшчэ не пачалося. Выбарчая камісія на выбарах у Каардынацыйную раду перанесла пачатак галасавання на 22 гадзіны для дадатковых правяранняў. Плануецца, між іншага, завершыць тэхнічны прагон разам з чальцамі камісіі і гарантаваць бездакорную працу сістэмы. Тым часам кампанія «Самсап» адрэагавала на публікацыю ў нашай ніве, патлумачыўшы і абвергнуўшы абвінавачванні з артыкула. Тэму працягне Ірына Дарафейчук. Пачатак онлайн-выбараў у Каардынацыйную раду адклалі ў апошні момант. Прычынаю паслужыла публікацыя ў выданні «Наша Ніва», дзе між іншага паведамлялася, што кампанія «Самсап», якая мае апрацаваць пашпарты беларусаў, сёлета мела выцек асабістых звестак. Яе заснавальнікі – расейцы, а юрыдычная асоба належыць кіпрскай структуры. Комиссии были запрошены данные по бенефициарам, владельцам и другим лицам, связанным с кипрской компанией. И сейчас мы просто смотрим историю, что мы можем найти про этих бенефициаров, нет ли там чего-то подозрительного, нет ли там каких-то серьезных флагов, которые позволят сказать, что они продолжают работать в России. Прызнаную ў свеце кампанію «Самсап» выбралі таму, што яна мае адпаведныя сертыфікаты бяспекі, тлумачыць Павел Лібер. Сертификаты безопасности, GDPR compliance подтверждает, что компания регулярно проходит независимые международные аудиты, что она хранит данные в Евросоюзе, и сама компания подтверждает, что хранит данные в Германии на серверах AWS. Адначасова выбарчая камісія зрабіла запыт у «Самсап», каб мець афіцыйную пазіцыю самой кампаніі. Артыкул у нашай ніве быў нечаканым, кажа спікер Каардынацыйнай рады Артём Брухан. Складваецца ўражанне спробы стварыць такую эмацыйную ацэнку сітуацыі, бо факты выкладзеныя ў артыкуле, яны былі вядомы даўно. Таксама не была прадстаўлена інфармацыя ад Паўла Лібера, каментар Паўла Лібера паўнавартасны. Ну, то бок гэта такі артыкул, які стварае адпаведную эмацыйную і вельмі шмат інтэрпрэтацый у ім, чым фактаў і каментароў. Тым часам у Вільні падчас сустрэчы з беларусамі Віктор Бабарыка выказаў сумнеў у рэпрэзентатыўнасці органу, абранага нешматлікай колькасцю выбарнікаў, і засумняваўся, што працуючы ў Каардынацыйнай радзе можна нешта змяніць. Изнутри мы не очень верим в то, что изнутри можно будет там что-то сделать. Собственно, вот это и послужило. Но еще раз, возвращаясь к самому началу, мы однозначно поддерживаем тех, кто считает, что они могут это сделать. И это в очередной раз я говорю, я бы очень хотел ошибиться. И я очень желаю всем, кто идет в Координационную раду и хочет что-то изменить, чтобы у вас получилось. Белсат даваў слова прадстаўнікам усіх 9 спісаў, што балатуюцца ў Каардынацыйную раду 4-га склікання. Напярэдадні ж у нашым эфіры прайшлі фінальныя перадвыбарчыя дэбаты, дзе прадстаўнікі агучылі свае пазіцыі, адказалі на пытанні вядоўцаў, апанентаў і гледачоў. Сегодня необходим мир демократическим силам. Я учительница, я знаю, что такое ответственность, поэтому мой список дает себе 99 дней, чтобы доказать реальность и полезность Координационного совета. У нашых соцсетках ужо завяршылася галасаванне, паводле якога найбольш галасоў набралі спісы кааліцыя «Латушкі» і «Руху за свабоду», «Ваш голас» ды «Закон і правапарадак». Канец жа галасавання на выбарах, нягледзячы на спазненне з пачаткам, не пераносілі. Ён прызначаны на 17 траўня. Дорогие белорусы, информация для вас. Просто хочу напомнить, что у вас есть голос, даже в такой непростой ситуации. Ирина Дарафейчук, Белсат.
І да навінаў эканомікі. Гадавая інфляцыя ў Беларусі станам на красавік склала 5,4%. Паказнік захаваўся на ўзроўні сакавіцка, паводле звестак Белстату. Найбольш у гадавым вымярэнні падаражэлі паслугі, а найменей нехарчовыя тавары. Гэткім чынам, за год кошт платных сервісаў павысіўся на 8,4%, харчоў на 6,3%, а нехарчовых тавараў на 2%. Пры гэтым, уласна, за красавік інфляцыя склала 0,8% ў параўнанні з сакавіком. Агулам жа за першыя 4 месяцы сёлета цэны выраслі на 2,5%. Сёлета чыноўнікі спадзяюцца ўтрымаць гадавую інфляцыю ў межах 7%. Няма душа і ацяплення, цвіль на сценах і адвальваюцца шпалеры, пастаянныя скрызнякі і печка, якая не функцыянуе. Гэта ўмовы, у якіх жыве сірата Філіп Арбузаў у адной з вёсак Аршанскага раёну. Філіп цвердзіць, што райвыканкам, які даў яму памяшканне, лічыць жытло, цытата, выдатным. Канец цытаты. Хлопец у адчаі запісаў відэа, дзе наўпроста звяртаецца па дапамогу да Лукашэнкі і паказвае, у якіх варунках жыве. Мне дали квартиру без удобств, где нет душа, где печка нерабочая на кухне, например. Практически, отопление печное, хотя должно было быть отопление центральное. Но его уже давным-давно нету, снесли. Усунули в такую квартиру. Вот, смотрите. Вот какая квартира. Нету ванны практически, стены вон какие страшные. Короче, что еще вам показать? На кухне сейчас покажу. Хочу еще обратить внимание, вот у меня печка вот эта не в рабочем полностью состоянии. Не хотят делать тоже ЖКХ, как говорится. Цікава, як выглядае жытло чыноўнікаў, якія назвалі вось гэтае выдатным. Тым часам роўна праз 2 тыдні ў Беларусі пачынаюцца 10-дзённыя навучальна-палявыя зборы для 10-класнікаў, прычым для многіх шкаляроў у кругладзённым фармаце. І адмовіцца нельга. Без атэстацыі па прадмеце дапрызыўная і медычная падрыхтоўка падлеткаў папросту не перавядуць у 11 клас. Прынамсі, 1000 менскіх хлопцаў збяруць у летніках, на базах адпачынку і ў вайсковых частках. Там жа яны будуць ночыць. Паводле чыноўнікаў, да абеду ў шкаляроў будзе дапрызыўная падрыхтоўка, а пасля супольнае баўленне часу, кшталту гульняў і спеваў каля вогнішча. Сотні перабывання на гэткіх зборах будуць каштаваць да 30 рублёў, то бок да 300 рублёў за гэтыя 10 абавязковых дзён падрыхтоўкі. Плаціць за гэта маюць з дзяржаўных датацыяў, напрыклад, праз раённае ўпраўленне адукацыі. Але чыноўнікі цвердзяць, што пры жаданні гэта могуць зрабіць і бацькі. Мілітарызацыя сістэмы адукацыі – гэта найперш таталітарная сацыялізацыя моладзі. Вось гэта галоўнае імкненне ператварыць усё грамадства па мадэлі войска, па мадэлі адной вялікай казармы. А ўжо падрыхтоўка да вайны – гэта, мне падаецца, другасная задача. Ці нас чакае новая пандэмія? Медыкі ў адной з еўрапейскіх, але далёкіх ад Беларусі краінаў паведамілі пра першы пацверджаны выпадак хантавіруса Андес. Хаця і па суседстве з нашай краінай гэты вірус таксама ўжо мог апынуцца. Наколькі хантавірус заразны, наколькі ён смертаносны, ды ці не паўторацца сітуацыя, як тое ўжо было з каранавірусам, высвятляла Ірына Юр'ева. Першыя пацверджаныя выпадкі хантавіруса Андес. У грамадзянкі Францыі, якую эвакуявалі з круізнага лайнера МВ «Гонд'юс», адмысловы тэст паказаў станоўчы вынік. Стан жанчыны, як паведамілі медыкі, пагаршаецца. Яшчэ ў 4 французскіх грамадзянаў з таго ж карабля хваробу не выявілі, аднак іх абследуюць паўторна. Хантавірус таксама ў ЗША. Міністэрства аховы здароўя краіны паведаміла, што ў 2 з 17 эвакуяваных з МВ «Гонд'юс» амерыканцаў папярэдне выявілі гэтую хваробу. У аднаго выявілі лёгкія сімптомы, у другога слабастаноўчы ПЦР-тэст на вірус Андес.
Каб дапамагчы грамадзяніну Вялікай Брытаніі з падазрэннем на хантавірус, вайсковыя медыкі краіны дэсантаваліся на востраў Трыстан да Кунья ў Атлантычным акіяне. З паветра туды ж даставілі запасы кіслароду і крытычна важнае медычнае абсталяванне. Мужчына, які з канца красавіка перабывае на самаізаляцыі, быў пасажырам круізнага лайнера. Вірус Андес мог нават падабрацца блізка да Беларусі. У суседняй Польшчы адну асобу ўзялі пад санітарнае назіранне праз магчымы кантакт з пасажыркаю МВ Гондюс, паведаміла РМФ-ФМ. Сімптомаў хваробы ў гэтага чалавека не выявілі, на каранціне ён будзе 7 дзён. Яшчэ адзін грамадзянін Польшчы, капітан круізнага лайнера, што рушыў з Аргентыны да Антарктыды і на якім у сярэдзіне красавіка выбухнуў хантавірус. Напярэдадні карабель са 150 асобамі з больш чым 20 краінаў на борце прыбыў да іспанскага вострава Тэнерыфе. Пасажыраў-замежнікаў адтуль забралі эвакуацыйныя рэйсы. У Сусветнай арганізацыі здароўя, кіраўнік якой днямі таксама прыбыў на Тэнерыфе, заяўляюць, што асцярогі наконт новай пандэміі не абгрунтаваныя. Захады, што прымаюцца і ўзровень гатовасці, даюць нам упэўненасць. Акрамя таго, важна разумець, што гаворка не ідзе пра вірус маштабу COVID-19. Таму я і кажу, што прычынаў для панікі няма. Гэта не значыць, што праблемы не існуе. Гэта значыць, што сітуацыя кіравана і мы здольныя даць рады. Хантавірус упершыню зафіксавалі ў 1970-е гады ў паўднёвай Карэі. Ім была заражаная мыш. Вірус Андес распаўсюджваюць таксама грызуны, даўгахвостыя рысавыя хамякі, якія шырока распаўсюджаныя ў джунглях цэнтральнай і паўднёвай Амерыкі. Мацней за ўсё хантавірус паражае сэрца і лёгкія. У хворых можа развіцца стан падобны да цяжкай пнеўманіі. Лёгкія пачынаюць запаўняцца вадкасцю. І адбывацца гэта можа вельмі хутка. У нас няма спецыяльнага супрацьвіруснага прэпарату, таму лячэнне ў асноўным зводзіцца да падтрымальнай тэрапіі. Менавіта Андес – адзіны вядомы від хантавіруса, які можа перадавацца ад чалавека да чалавека. Аднак магчымасці такой перадачы вельмі абмежаваныя. Вирус неприятный, вирус опасный, лечения нет, но вероятность заражения не очень высока, и передача от человека к человеку требует очень тесного контакта. Поэтому вот на корабле это и произошло, что люди жили в одной каюте, супруги, там обедали в одной столовой, и поэтому была достигнута необходимая близость контакта. А в случае обычно, я не знаю, вот в лифте там проехали или в метро, нет, там вероятность практически отсутствует. Папярэдняя ўспышка хантавіруса Андес адбылася ў Аргентыне ў 2018-2019 годах. Тады вірус распаўсюдзіўся падчас сацыяльнай імпрэзы, на якой прысутнічала захварэлая асоба. У выніку захварэлі 34 асобы і 11 памерлі. Ірына Юрова, Белсат. У аўстрыйскай сталіцы стартаваў 70-й музычны конкурс Еўрабачання. Яго ўжо называюць найбольш палітызаваным і скандальным у гісторыі мерапрыемства. Чаму музычнае шоу байкатуюць Гішпанія і Ірландыя? Пра што конкурс часткова страціў фінансаванне? Усе падрабязнасці ў Насты Печаньковай. Пад гукі класічнай музыкі ў Вене стартаваў юбілейны 70-й конкурс Еўрабачання. На бірузовы дыван выйшлі прадстаўнікі 35 краінаў. Я адчуваю сябе вельмі ўсцешанай і ўдзячнай за тое, што ёсць часткаю гэтага конкурсу з 70-гадовай гісторыяй узрушальнай музыкі. Было так здорава правесці тут час і падчас рэпетыцыяў і ўсяго астатняга. Усе вельмі, вельмі мілыя. Яшчэ да старту вакол Еўрабачання разгарэўся скандал. 5 краінаў – Нідерланды, Славенія, Іспанія, Ірландыя і Ісландыя – абвясцілі байкот конкурсаў праз удзел Ізраілю. Праз гэта аўстрыйскія арганізатары і Еўрапейскі вяшчальны саюз займеў фінансавыя і рэпутацыйныя страты, якія ўжо называюць самымі сур'ёзнымі за ўсю гісторыю Еўрабачання. Нельга адмаўляць, што існуе пэўны крызіс, але пра крызіс існавання найбуйнейшага і самага паспяховага музычнага шоу ў свеце і размовы быць не можа. Ізраіль сёлета рэпрэзентуе 28-гадовы Наэм Бетан. Спявак выконвае баладу аб таксічным каханні «Мішэль». Цяпер ягоны нумар у першай дзясятцы букмекераў. Арганізатары конкурсу прадугледзелі для ізраільскай дэлегацыі дадатковыя захады бяспекі. Сам жа Бетан кажа, што гатовы як да падтрымання, гэтак і да свісту ў зале. Дзякую ўсім за падтрыманне і за каханне. Рэпетыцыі цяпер праходзяць вельмі добра. Я выдатна праводжу час.
Не абышлося без музычных скандалаў. Гэтак прадстаўнікоў Азербайджану абвінавацілі ў выкарыстанні штучнага інтэлекту пры стварэнні кампазіцыі, а ўдзельнікаў з Аўстрыі і Люксембургу ў плагіяце. Паводле букмекераў фаварыты конкурсу сусветна вядомая скрыпачка Лінда Лампыніус і спявак Пете Парканен з Фінляндыі. Іхная кампазіцыя «Лейкін Хейтін» таксама прысвечаная неўзаемнаму разбуральнаму каханню. Галоўнымі канкурэнтамі фінаў называюць прадстаўніка Грэцыі Акілас з электрапоп-трэкам «Ферта», што крытыкуе празмернае спажыванне. Таксама ў топе фаварытаў Данія і Аўстралія. Адное з месцаў у першай дзесятцы прагназуюць прадстаўніцы ўкраіны Вікторыі Курнікавай і гурту «Лілека». У сваю чаргу Беларусь адхіленая ад конкурсу з 2021 года, а таму нацыянальнай тэлетрансляцыі не будзе. Аднак паглядзець шоу беларусы могуць на платформе Еўрапейскага вяшчальнага саюзу. Першы паўфінал пройдзе 12 траўня, а 22 паводле мінскага часу. Настя Печанькова, Белсат. Цікава, што большая нясе пагрозу Еўрабачанню сёлета. Это магчымая пандэмія ад хантавірусу, альбо все-таки гэтыя скандалы. У аб'ектыве на сёння ўсё, болей навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца, спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Юліяй Лабанавай. Вітаю, сёння прагаворым пра выбары ў каардынацыйную раду. Ці ёсць небяспека галасавання? Віктор Бабарыка сустрэўся з беларусамі ў Вільні, адказаў на пытанне Белсату, а таксама што вядома пра хантавірус і наколькі ён небяспечны. Ужо неўзабаве пачнём адказа на гэтае пытанне. Спадарства, далучайцеся. Ну і, канешне, запытаемся пра ваши чаканні, страхі, а можа і зусім не страхі, звязаныя з гэтым самым вірусам. Літаральна праз момант. Ну што, спадарства, якія вы малайчыны, ужо актыўна галасуеце. У нас пад стрим-трансляцыі нашае традыцыйнае апытанне. Гэтым разам пытаемся, ці варта баяцца вось гэта хантавірусу. Ты, Юля, дарэчы, Шмат пра яго кажуць, але табе мала страшна? пакуль што вядома. Ну, ведаеш, маем досвед пандэміі каронавіруса. Тут таксама ёсць некаторыя перасцярогі, але сёння да нас далучыцца навуковец, і з ім, уласна, паразмаўляем пра ўсе гэтыя небяспечныя рызыкоўныя моманты, ці настолькі яны небяспечныя і рызыкоўныя. І, дарэчы, галасуйце, паспрабуем таксама спытаць нашага эксперта, ці супадуць вашы меркаванні з ягонамі, ці варта баяцца. Вядома ж, бо гэта страхоцце, там людзі паміраюць, не перажывем і яго, ну, ведаеце, перажывалі мы і лета гарачае, перажывем і хантавірус. Трэба не баяцца, а пільнавацца. Вось такі варыянт самы папулярны пакуль што. І мне ўсё роўна, цэлых 11% на гэты момант. Ну, зайздросна такое абыякавасць. Дзякуй. А пакуль, спадарства, перайдзем да нашай галоўнай тэмы. Уже сёння маюць стартаваць выбары ў каардынацыйную раду. Першапачатковы тэрмін галасавання перанеслі праз перасцярогі, якія выказала выданне «Наша Ніва». Ну і там рэч у тым, што звесткі для верыфікацыі выбарнікаў, партрэты, фотапашпарту беларусаў плануе апрацоўваць фірма, да якой у журналістаў, уласна, і ёсць пытанні. Паводле нашай Нівы, кампанія «Самсап» была заснаваная ў 2015 годзе 3 грамадзянамі Ізраілю, братамі Севярухінамі. Першапачаткова асноўныя офісы распрацоўвання кампаніі месціліся ў Расіі. Кампанія пазіцыянуе сябе як падрадчык крыптабіржаў. Пры дапамозе тэхналогіі KYC яна спраўджвае асобы карыстальнікаў. З 2017 года «Самсап» пачала карыстацца тэхналогіяй распазнавання дакументаў ад яшчэ адной расійскай кампаніі – Smart Angels
LLC, заснавальнікамі якой ёсць прадстаўнікі расійскай акадэміі навук. Паслугамі гэтай кампаніі карыстаюцца ў тым ліку расійскія аэрапорты і войска. Пасля пачатку вайны Расіі супраць Украіны сам САП заявіла, што спыніла дзейнасць у Расіі і Беларусі і перайшла з тэхналогіі Smart Engines на іншую. Наша Ніва сцвярджае, што сёлета сам САП прызнала выцек звестак у 2024 годзе. Каментуючы гэткую інфармацыю, Павел Лібер, які адказвае за распрацоўку платформы для галасавання ў координацыйную раду, паведаміў наступнае. Мы выбирали какую-то действительно признанную международную компанию, имеющую сертификаты. Это очень важно, потому что сертификаты безопасности, GDPR compliance подтверждает, что компания регулярно проходит независимые международные аудиты, что она хранит данные в Евросоюзе, и сама компания подтверждает, что хранит данные в Германии на серверах AWS. То есть таким образом не может быть никаких фактов того, что компания пересылает данные куда-то в Россию. І тым не менш, у межах уласнага правярання адмысловая камісія пры каардынацыйнай радзе запытала звесткі бенефіцыяраў кампаніі, якая валодае SamSAP, а таксама распачала дыялог з самымі прадстаўнікамі SamSAP. Пачатак галасавання менавіта перанесены быў у сувязі тым, што мы вымушаны былі тлумачыць сітуацыю, адкамунікаваць, зрабіць усё празрыста, каб людзей не склалася ўражанне, што штосьці не так. У звязку з правяраннем пачатак выбараў у координацыйную раду быў перанесены на 10-ю гадзіну вечара 11 траўня. Ну і цягам дня ад кампаніі SamSAP на электронную пошту нашай Нівы прыйшоў адказ на папярэднюю публікацыю. У ім прадстаўнікі кампаніі тлумачаць і зняпраўджваюць некаторыя выказванні выдання. Напрыклад, яны называюць SamSAP глобальным брэндам, зарэгістраваным на Кіпры. Мы яшчэ раз катэгарычна адмаўляем любую сувязь паміж SamSAP і расійскай дзяржавай, расійскімі спецслужбамі або расійскімі ўзброенымі сіламі. SamSAP вельмі сур'ёзна ставіцца да сваёй рэпутацыі, сумленнасці, абавязанняў у сферы бяспекі і адказнасці за выкананне нарматыўных патрабаванняў. Кампанія застаецца прыхільнай прынцыпам фактычнай дакладнасці, празрыстасці і адказнага ўзаемадзеяння з кліентамі, партнёрамі, рэгулятарамі, медыямі і грамадскасцю. І ўжо цяпер абмяркуем тэму з Алёнай Прыходзькай, старшынёй выбарчай камісіі каардынацыйнай рады, якая ў нашай студыі. Вітаем вас. Добрый вечер. Прывітанне, спадарства. Ну што ж, па-першае, хочацца спытаць, паколькі вы праводзілі яшчэ адны кансультацыі, праверку, якія вынікі, ці ўсё ж такі ёсць рызыкі і тыя небяспекі, пра якія кажа выданне «Наша Ніва», і ці старт галасавання сёння адбудзецца а 22-й па Менску? Так, сапраўды. Мы праводзілі праверку і учора цягам дня, і сёння дадаткова у нас была камунікацыя з кампаніяй SamSAP. І з той праверкі, якую мы правялі, мы пакуль не бачым ніякіх рызыкаў. І тое, аб чым пісала выданне «Наша Ніва», ну, гэта для мяне трохі дзіўныя, шчыра кажучы, рэчы. Па-першае, нават у гэтым абвяржэнні, якое яны далі, і тут хочу я, канешне, падзякаваць, што яны паступілі карэктна, адпаведна прафесіі і стандартам журналісцкім. Яны далі абвяржэнне так, як, я думаю, ім даслала кампанія SamSAP, але ўсё ж такі яны там, напрыклад, утрымалі такія звесткі, што кіпрскі рэестр закрыты, яны не маглі спраўдзіць, таму яны напісалі там нешта такое. Ну, гэта не адпавядае рэчаіснасці. Кіпрскі рэестр адкрыты, як і ўсе юрыдычныя рэестры краін Еўразвязу. І калі журналісты бяруцца за такія ўразлівыя тэмы, яны не могуць не ведаць гэтага, а калі яны не ведаюць, то, можа, трэба спачатку высветліць, а потым брацца за такія тэмы. Ну, нейкае дзіўнае для мяне становішча, у каго яны ўводзяць у падман гэтым. Алена, а вось дзіўнасць это вось толькі вось у гэтай сітуацыі з адкрытым, закрытым рэестрам, ці можна гаварыць, напрыклад, пра тое, што вось Артём Брухан у каментары для Белсата гаварыў, што в прынцыпе вядома пра паходжанне было і раней гэтай фірмы, раней это не выклікала нейкіх пытанняў. Чамусьці, ну вот цяпер непасрэдна перад практычна перад галасаваннем, пачаткам галасавання ўзнікла гэтая публікацыя. Ці што яшчэ дзіўнае?
Толькі гэта ці для мяне з прафесійнага боку для мяне яшчэ было дзіўна тое, што крыніца сама паходжання гэтага ўсяго натхнення, я так думаю, адкуль яны ўзялі гэта такі як бы там крыптасайт, дзе публікуецца там штодзённа сотні навін з крыптасвету і дзе працуюць не журналісты, а капірайтары, то бок людзі, якія проста на біржы замаўляюць, там ім нейкія там капірайтынг яны пішуць. Гэта для мяне быў момант дзіўны. Чаму гэта з'явілася зараз? Я па-першае, таму што ёсць інфанагода. Я так думаю, што журналісты апрацоўвалі яе. Я ўсё ж такі схіляюся да думкі, што журналісты нашай Нівы, яны ўсё ж такі хацелі зрабіць нейкую добрую рэч і ўзняць нейкае такое пытанне, што называецца, можа там паказаць, дзе тонка, так, альбо, я думаю, што ўсё ж такі яны карысталіся нейкімі добрымі памкненнямі, а не проста жаданнем там накінуць. Атрымалася, як атрымалася, але тым не менш, таму што ўсё ж такі, як мне падаецца, сам месседж і сам наратыў гэтай публікацыі, ён утрымлівае такую непрыкрытую нейкую такую варожасць па нацыянальным прызнаку. Я разумею, канешне, што зараз ідзе вайна і што Расійская Федэрацыя гэта вораг свету. Але гэта не значыць, што ўсіх грамадзян Расійскай Федэрацыі, усіх, хто мае расійскае паходжанне, альбо там будзе-якое іншае паходжанне па расаваму ці нацыянальнаму прызнаку, адразу трэба клейміць нейкім такім ярмом, і калі ты ўжо там дзесьці нарадзіўся, мы таксама з вами нарадзіліся ў дыктатарскай краіне. Але калі мы сутыкаемся дзесьці ў Еўропе з тым, калі нам кажуць, ты беларусін, мы табе там па тваім пашпарце не адкрыем там рахунак у банку, мы чамусьці гэтым узбуджаемся і кажам, гэта несправедліва. А калі гэта адбываецца ў адносіне там да іншай нацыі, нам гэта кажацца зусім нармальным. Па мне гэта не нармальныя рэчы. Але тое, што ў дачыненні да беларусаў таксама ёсць такая рэакцыя і ад прадстаўнікоў іншых народаў, все-таки такая лагічна дастаткова, калі дзяржавы, агрэсары, все-таки ў гэтым плане нейкая свая логіка все-таки ёсць. Логіка ёсць, між тым гаварыць пра ўплыў гэтай публікацыі. Як вы ацэньваеце, наколькі сур'ёзна гэты ўплыў можа быць на вынікі галасавання, на хаду галасавання, на актыўнасць выбарцаў? Я не думаю, што гэта там будзе мець нейкі ўплыў на хаду і на актыўнасць. Гэта ўжо як бы имее свае наступствы, і яны выказваюцца ў тым, што галасаванне было перанесена, таму што была як бы такая форс-мажорная абставіны. Але гэта пакуль што не крытычна. Усё ж такі мы рухаемся па плане, галасаванне адбудзецца і запусціцца 11 траўня, і ўжо зараз на афіцыйным тэлеграм-канале Координацыйнай рады выклалі інструкцыю, як прагаласаваць. Пакуль яшчэ гэтая спасылка недасяжная, як мы абяцалі, мы адкрыем яе ў 21 па сету, 22 па Мінску, але ўжо такая інструкцыя ёсць і можна пачынаць. Калі кагосьці гэтая інфармацыя нашай Нівы напалохала, адвабіла, тут ужо нічога не зробіш, што называецца, так? Я спадзяюся, што тое абвяржэнне, якое яны надрукавалі, яно ўсё ж такі нівеліруе гэтую шкоду. Тым не менш, напэўна, выбарнікі ўсё роўна пераймаюцца, што будзе з іх асабістымі звесткамі, таму што патрэбная фотаздымак пашпарту, патрэбная селфі, каб зарэгістравацца і прыгаласаваць. Як доўга гэта інфармацыя будзе знаходзіцца на сервісах Самсабу, і што з гэтымі звесткамі будзе далей, як яны будуць апрацоўвацца? Ці можаце вы гарантаваць, што не будзе выцеку ніякім чынам? Звесткі будуць захоўвацца толькі падчас выбарчай кампаніі. Потым гэты аккаунт, які быў створаны на Самсабе, ён будзе выдалены з усімі звесткамі. То бок гэты аккаунт ствараўся асобна і адпаведна толькі пад гэтую выбарчую кампанію. Ніхто іншы ні дагэтуль, ні пасля гэтага ім карыстацца не будзе. Ключы доступу да гэтага кампаніі, да гэтага аккаунта і адпаведна да звестак размеркаваны так, што ні ў кога, ні ў выбарчай камісіі, ні ў каманды Паўла Лібера, ні ў Самсаба у адной асобе доступа да гэтага няма. То бок гэтыя ключы раздзелены на некалькі крыніцаў. І каб ім скарыстацца гэтым ключом, гэтым 3 крыніцам, трэба аб'яднацца і ў адзін момант зайсці.
так, калі наўпрост казаць. Так, гэта, канешне, персанальныя дадзеныя і выявы, і пашпарты, і гэта вельмі ўразлівая інфармацыя, і таму тут мы зноў-такі кіраваліся тым, што ўсё ж такі кампанія сабе зарэкамендавала, і, як ужо пісалі, яны працуюць і з крыптабіржамі, і з іншымі фінансавымі кампаніямі, якія ў сваёй ідэнтыфікацыі непасрэдна ўжываюць гэты ж самы метад. То бок усе мы карыстаемся рэвалютам, так, хтосьці там гаманцамі, так, і ўсе мы рэгіструемся менавіта такім чынам. То бок мы фатаграфуем сваю выяву, сваю ID, альбо пашпарт, і нас спраўджвае тая самая крыптабіржа, альбо ты самы фінансавы інструмент, якім мы карыстаемся. Тут той самы прынцып, і таму гэтая сама платформа SamSap менавіта, ну, пакуль ніякіх не выклікае ні падазрэнняў, і я думаю, вы разумееце, што для іх атрымаць там звесткі некалькі тысяч беларусаў і потым іх зліць, то бок шкода ад гэтага зліву рэпутацыйная. Яна не проста рэпутацыйная, людзі бізнес трацяць. Ну, так, вы разумееце, калі злілі там звесткі беларусаў, якія галасавалі, а што ж тады рабіць з крыптой? А там ужо пытанне пра грошы, а не проста пра твой голас, за каго ты яго аддаў, за гэты спіс ці за гэты спіс. Таму я думаю, што рызыкі для самой кампаніі нашмат больш высокія, і гэта не ў іх інтарэсах якімсьці чынам, ну, іх альбо зліць, альбо там, ну, не даглядзець, што называецца. Власна, пра гэта мы з Юляй размаўлялі перад пачаткам выдання. Між тым, адносна самой працэдуры. Вось там звяртае на сябе ўвагу вось той, што рабіць вось гэтае селфі. Ці правільна я разумею, што рабіць селфі гэта інструмент, каб пазбегнуць накрутак. Таму што мы ведаем, што вось перад выбарамі былі на розных тэлеграм-каналах, у тым ліку ў Белсата, былі розныя пытанні пра папулярнасць тых іншых кандыдатаў, і зафіксоўвалі там, сям, зафіксоўвалі накруткі. Ці вось гэтае селфі, яно якраз для таго пакліканае, каб пазбегнуць накрутак, таму што калі проста пашпартныя дадзены, ну, у рэжыма все-таки ёсць гэтая база, там не праблема, а тут яшчэ і селфі зрабіць. Так, менавіта для гэтага, і таксама менавіта для таго, каб пазбегнуць дэдуплікацыі. Ну, то бок, каб адзін і той жа чалавек двойчы не змог прагаласаваць, напрыклад, проста па адным пашпарце, альбо калі чалавек мае два пашпарты, таму што зараз мы акцэптуем пашпарт Новай Беларусі і пашпарт звычайны наш грамадзяніна Беларусі, і то бок, калі чалавек мае два такіх пашпарты, ён, ну, патэнцыйна можа двойчы прагаласаваць. Вось у выпадку, калі чалавек рэгіструецца такім чынам, ну, дэдуплікацыя, ну, яна проста немагчыма двойчы прагаласаваць. Таму так, каб пазбегнуць накрутак, каб пазбегнуць любых відаў фальсіфікацый. Ёсць перасцярогі беларусаў таксама адносна таго, окей, я зарэгістраваўся, я аддаў свой голас, як мне праверыць, ці сапраўды гэты голас пайшоў за той спіс, за які я яго аддаваў. Ці можна спраўдзіць? Можна будзе спраўдзіць. Адклікаць нельга будзе, а спраўдзіць можна будзе. Таму што я яшчэ раз скажу, што голас, ён ужо паступае на саму платформу для галасавання ў выглядзе хэш-кода. То бок гэта проста набор лічбаў, літар, ну, нейкі такая рандомная камбінацыя. І вось гэтая рандомная камбінацыя, яна непасрэдна пападае там у адзін з 9 спісаў. І чалавек, які мае у сябе гэты свой ключ, ён можа такім чынам спраўдзіць. І вось таму мы звярталі ўвагу падчас рэгістрацыі у дадатку для галасавання, там будзе такі момант, калі вас спытаюць, па-першае, там фразу запамятаць, так, зрабіце гэта, і таксама запомніце гэты ключ. Проста захавайце яго ў сябе, таму што вось з гэтым ключом вы зможаце потым спраўдзіць і нават потым карыстацца іншымі там паслугамі гэтай платформы, калі будзе такая патрэба. Ну, это калі на пальцах, то это то ж самае, як ёсць нумарка, падсочваць, ну, вось пасылку купіў штосьці. Менавіта, так, так. Яшчэ такое пытанне не магу не задаць, вось мы не можам не задаць, як журналісты, якія асвятлялі ў тым ліку выбары ў Беларусі, спытаць у вас, як у старшыні выбарчай камісіі, парушэнні, магчыма, ў часе перад выбарчай кампаніі былі нейкія зафіксаваныя, і ці пры гэткай сістэме галасавання магчымыя, хаця б тэарэтычна, нейкія парушэнні ў часе галасавання, альбо гэта выключана, такая спецыфічная сістэма, і можа ёсць досвед парушэнняў з папярэдняга?
Вось у гэтай кампанію ніякіх парушэнняў няма, і нават усё настолькі неяк ціха. Я маю на ўвазе у адносінах паміж самімі выбарчымі спісамі. Подозрона, правда? Ну, не толькі подозрона, тут цяжка сказаць, але цішыня. Мінулым разам там былі нейкія такія канфліктныя сітуацыі, гэтым разам не, але калі яны ўзнікнуць, мы будзем іх вырашаць. Якога кшталту яны могуць быць? Ну, калі там хтосьці з выбарчых спісаў якімсьці чынам там, ну, недобрасумленна сябе там павядзе, там паставіцца, альбо хтосьці там з чальцоў спісаў. Ну, мінулым разам узгадаем, там былі, памятаеце, калі кіберы апублікавалі зліў КДБчных даносчыкаў, і там высветлілася, што некалькі чалавек былі сябрамі са спісу. Ну, вось сітуацыя. Так, потым была сітуацыя тады са спісам Александра Азарова, калі вось з планам перамогі была рассылка. Таксама мы вымушаны былі рэагаваць. Гэта такія выпадкі, якія ты не можаш спрагназаваць і ніякім чынам прарахаваць. Ну, калі гэта здарыцца, калі нешта такое здарыцца, мы будзем рэагаваць, канешне. Вырашаць па хадзе. Што б вы яшчэ параілі беларусам, якія ўнутры Беларусі знаходзяцца, хацелі б прагаласаваць, але можа баяцца, бо можа застацца электронны след у тэлефоне ці нешта такое, якія б вы парады далі? Тут не тое, каб парада, тут, па сутнасці, у беларусаў з Беларусі толькі адзіная магчымасць прагаласаваць праз вэб-сайт. І мы наўмысна яе пакінулі такую, таму што усталёўваць дадатак небяспечна, таму што выдаліць яго без слядоў вельмі цяжка. Гэта трэба ўсё ж такі быць адмыслоўцам альбо такім прасунутым карыстальнікам, скажам так. Галасаванне праз сайт, яно бяспечнае. Канешне, пачысціць гісторыю браузера, выдаліць кукі, гэта бы у ідэале, канешне. Так, must have. Но тут таксама, што ты параіш, калі чалавек там не ўмее гэтым карыстацца, баіцца, альбо там не рабіць ні ў якім выпадку гэта з працоўных кампутараў, напрыклад, так, то бок рабіць гэта дома, з хатніх прыладаў, такія вось нейкія элементарныя меры бяспекі. Але, канешне, тое, што я параю беларусам у Беларусі, дбаць пра сябе і сваю бяспеку. Гэта першасная каштоўнасць. І гэта найважнейшая каштоўнасць. Цалкам з вамі згодны. Ну што ж, дзякуем вам за гэту размову. Будзем чакаць пачатку галасавання выбараў каардынацыйную раду. Алена Прыходька, старшыня выбарчай камісіі каардынацыйнай рады, была госцем студыі Белсат. Як змяніўся Віктор Бабарыка за апошнія 6 гадоў? Гэткае ды іншае асабістае пытанне мы задалі палітыку, былому банкіру і палітвязню, які прыехаў на сустрэчу з беларусамі ў Вільні. Вітаю, шановне гаспадарства. Сёння мы размаўляем з Віктором Бабарыкам, былым кандыдатам у прэзідэнта Беларусі і былым палітвязнем. Добрый дзень. Гэта адзін з вашых такіх першых выхадаў пасля вызвалення публічных. Чаму гэта Вільня і чаму цяпер? Таму што з Вільні поступила першая прапанова, і я адгукнуўся на гэтую прапанову. Вось і ўсё. Вы выступаеце перад беларускай аўдыторыяй у Вільні. Хто гэтыя людзі для вас? Каго вы бачыце сёння тут? Я выступаў не перад беларускай дыяспорай, я выступаў перад палітзвязненымі і рэпрэсаванымі людзьмі. А тое, што яны ў эміграцыі, гэта кажуць аб тым, што яны частка дыяспоры. Але ж яшчэ раз я хочу казаць, што я выступаў перад палітвязнямі і перад рэпрэсаванымі. За час 2020 года беларускія дэмакратычныя сілы моцна змяніліся. Офіс Святланы Ціханаўскай, каардынацыйная рада, аб'яднаны пераходны кабінет, народныя амбасады і іншыя. А дзе вы бачыце сябе ў гэтай канструкцыі? Я пакуль бачу сябе як проста Бабарыка Віктор Дмітрович. Ні ў якой канструкцыі не бачу, таму што мяне ніхто не запрагаў ні ў якую канструкцыю. А ламацца ў дзверы, калі яны зачыненыя, навошта? А калі будзе запрашаць, то будзе разглядаць такі? Гэта калі не... Уже 6 месяцев прошло, никто не запрашаў, таму і нічога не магу сказаць на гэта пытанне. А ёсць момант з тых 5 гадоў, які вы дагэтуль бачыце перад сабой? У
у турме мало что может запомниться и крануть, тому не. Турма – это просто турма, и ничего там такого знакомитого, как засталось у памяти, нет. Нічого не засталося. З 11 по 17 траўня праходзяць выбары ў каардынацыйную раду. Вядома, што вы не ўдзельнічаеце, а ці сочыце вы за гэтымі выбарамі? Так, безумоўна, мне вельмі цікава, і основное пытанне, якое я хочу или хотел бы получить отказ, гэта а сколько ж будзе тых, хто будзе галасаваць? Вось за гэтым я буду вельмі пільна сачыць. А што вы думаеце на гэты кошт? Я нічога не думаю, я буду назіраць і сачыць. Што для вас змянілася за 5 гадоў? Не ў краіне, а ў вас менавіта? Я спадзяюся, што нічога ў мяне не змянілася, акрамя таго, што я казаў, нейкі тэарэтычны падмурак под мои практычныя дзеянні з'явіўся такі тэарэтычны падмурак. А таксама нейкі рысы, характар з'явіліся? Ну, пра гэта лепш адкажуць тыя, хто разам са мной і хто ведаў мяне да турмы. Але яны нічога такога не казалі мне, што нешта ў мяне змянілася. Ёсць людзі, якія зараз у Беларусі за кратамі і на волі, і вось яны думаюць, ён выйшаў. А што б вы хацелі, каб яны зараз про вас ведалі? Толькі тое, што я застаўся тым, кім быў у 2020 годзе, і мои каштоўнасці засталіся такія, як і былі. І я вельмі спадзяюся, што у большасці тых, хто застаўся ў Беларусі, гэта засталося таксама. Дзякую за размову. А я нагадаю, сёння мы размаўлялі з Віктарам Бабарыкам, былым кандыдатам у прэзідэнты Беларусі. Ганна Русінова, Белсат, Вільня. А я все-таки дазволю сабе перад тым, як перайдзем да наступнай тэмы, звярнуць вашу увагу, спадарства, на беларускую мову Віктара Бабарыкі. Цудоўны прыклад сцверджання, з якім я вось нашуся, асабліва апошнія дні, як са сцягам. Хочаш быць у беларускай палітыцы, вучы беларускую мову, гэта таксама, як той казаў, must have, і цудоўны прыклад таксама у тым ліку і для многіх паплечнікаў спадара Віктара. Так што чакаем пашырэння беларускай мовы. Ну, а я перанясу нас да наступнай тэмы. Яшчэ ў 3 пасажыраў круізнага лайнера МВ Гондиус знайшлі хантавірус. Чарговымі ахвярамі яго сталі грамадзяне Францыі і ЗША. У іх сімптомы захворвання праявіліся ўжо пасля эвакуацыі з лайнера па дарозе дадому. Цяпер яны шпіталізаваныя. Пад карантин у сувязі з падазрэннем на хантавірус трапіў і адзін грамадзянін Польшчы. Круізны лайнер МВ «Гондиус», на якім пачаўся распаўсюд хантавіруса, быў вымушаны здзейсніць пазапланавы прыпынак на Канарскіх выспах. Адтуль усіх пасажыраў лайнера, а гэта 94 асобы, эвакуююць у 19 розных краінаў свету. За выкананнем усіх захадаў бяспекі падчас гэткай маштабнай эвакуацыі сочаць прадстаўнікі Сусветнай арганізацыі здароўя і Міністэрства аховы здароўя Іспаніі. Наша рэкамендацыя ясная. Пачынаючы з 10 траўня 42 дні за актыўным назіраннем, 42 дні каранціну. Гэта можа быць ва ўстанове або ў дома. 34 члены экіпажу застаюцца на борце. Пасля сканчэння эвакуацыі пасажыраў да запраўкі судна і папаўнення запасаў яны скіруюцца далей у Нідерланды. Нулявым пацыентам падчас гэткай успышкі хантавіруса стаў арнітолог з Нідерландаў Леос Хілперурда. Ён і яго жонка Мір'ям былі сярод пасажыраў круізнага лайнера МВ «Гондиус». Яны памерлі ў красавіку. Мяркуецца, што яны падчапілі смяротны вірус на гарадской звалцы ў аргентынскай Ушуаі, дзе вялі фота палявання на рэдкую птушку. Мацней за ўсё хантавірус паражае сэрца і лёгкія. У хворых можа развіцца стан падобны да цяжкай пнеўманіі. Лёгкія пачынаюць запаўняцца вадкасцю. І адбывацца гэта можа вельмі хутка. У нас няма спецыяльнага супрацьвіруснага прэпарату, таму лячэнне ў асноўным зводзіцца да падтрымальнай тэрапіі. Упершыню ж хантавірус зафіксавалі ў 1970-е гады ў паўднёвай Карэі. Яго разносяць распаўсюджаныя ў джунглях цэнтральнай і паўднёвай Амерыкі доўгахвостыя рысавыя хамякі. Раней у
Аргентыне ўжо фіксавалася ўспышка хантавіруса. У 2018 годзе на яго захварэлі 34 асобы і 11 загінулі. Ну што ж, ужо цяпер з намі на відэасувязі Сергей Бесараб, навуковец, хімік, даследчык катастрафічных рызыкаў. Сергей, вітаем вас. Прывітанне гаспадарства. Чуеце, выдатна. Сергей, абяцалі мы нашым гледачам задаць вам пытанне, якое задаем і ім. Хочам параўнаць вынікі галасавання. Ці варта баяцца вось гэта хантавірусу? Ёсць некалькі варыянтаў адказу. Вядома ж, бо гэта такое, страхоцце, там людзі паміраюць. Ёсць варыянт, што не, перажывем і яго, не такое перажывалі. Ёсць варыянт, трэба не баяцца, а пільнавацца, і варыянт мне ўсё роўна. Апошні мы хіба што адкінем, з астатніх трох, што вам бліжэйшае? Ну, глядзіце, мне не асабліва падабаецца тое, што хантавірус андаў параўноўваюць з ковідам-19. Да? Гэта дакладна не новы ковід. І тут я спецыяльна удакладняю пра штамы, бо звычайнае мноства коронавірусаў гэта тыя самыя прывычныя ўсім ОРЗ, ОРВІ сезонныя. Да? А звычайныя хантавірусы гэта класічныя заанозы, якія выключна рэдка патрапляюць да людзей. Але ж глядзіце, зараз, калі мы паглядзім у межах аднаго пацыента, то ведаеце, ковід-19 гэта дзіцячая пясочніца ў параўнанні з хантавірусам андаў. Таму што, па-першае, напрыклад, лятальнасць ковід-19 гэта пара адсоткаў. Шмат хто пераносіць агулам без сімптома. Захворванне цягнецца тыднямі, паступова, ёсць час на ШВЛ і перабор усіх магчымых лекаў. А хантавірус андаў гэта летальнасць да 50%. Шансы на лёгкае ці бессімптомнае цячэнне, яны знікаюча малыя, іх няма. Гіне палова пацыентаў. У гострай фазе захворванне закончваецца смерцю за гадзіны. Разумееце, гэта вірус, які ўшчэнт разбурае судзіны, не пакідаючы варыянтаў. І калі б хантавірус распаўсюджваўся так жа, як ковід-19, нам усім была бы крышка за месяц. Разумееце, вось. Але не распаўсюджваецца так, як ковід, ці ёсць усё ж такі больш шансаў не заразіцца? Разумееце, ён не распаўсюджваецца так, як ковід, хаця гэта, в прынцыпе, падобныя вірусы, ліпідна-балонкавыя, адналанцуговыя РНК-вірусы, і памер іх нават вось гэтага нанавірыона, наночасціцы вірусныя, яны падобныя, там 100 нанометраў. Але пры гэтым, разумееце, хантавірус андаў, у яго ж летальнасць дасягае каля 40%. І па ступені цяжкасці для асобнага пацыента і летальнасці анды можна параўнаць з вірусам, з гемарагічнымі ліхаманкамі, напрыклад, з гэтым медыйным вірусам эболы ці марбургам. І агульна для ўсіх захворванняў гэта надзвычай такі жорсткі, абсалютна руйнавальны для чалавека працэс захворвання з высокай смертнасцю. І, дарэчы, гэтая летальнасць да 40%, яна і ратуе, яна знішчае асабістага асобнага пацыента, якому не пашчасціла заразіцца гэтым вірусам, але ратуе чалавецтва. Вірус проста не паспявае, ён выграе. Ведаеце, у гэтым сэнсе хантавірус андаў можна параўнаць з нейкім лакальным вогнішчам. Яно загараецца, яно спальвае увесь біялагічны матэрыял, які ёсць побач, а потым згасае, бо няма чаму гарэць. Вось у гэтым сэнсе менавіта летальнасць 40%, яна і ратуе чалавецтва. Яна ратуе чалавецтва, але сапраўды вось гэтыя небаракі, якія патрапілі на гэты хантавірусны лайнер, яны, конечно, іх шкада. Сергей, то я выбачаюся, то варта баяцца ці не варта? Як? Панікаваць ці не? Варта сачыць. Варта сачыць. А ці сучасная сістэма аховы здароўя, яна можа даць адказ на гэтыя выклікі? Ці ўсё ж такі не да канца, бо ведаем, што няма вакцыны ад гэтай хваробы. Але дзякуючы таму, што не так заразны гэты вірус, то, можа быць, не кожнага закране. Глядзіце, я вам скажу такі невялікі прыклад, каб вы разумелі. Зараз улады, санітарна-эпідэміялагічныя службы развітых краін, яны не могуць проста нават узяць і паставіць дыягназ хантавірус анды. Разумееце, пра што мы можам размаўляць, калі ў іх няма нават дыягнастычных прылад, так званыя дыягностыкумы.
Вот, ну, валідаваныя дыягностыкумы. Гэтыя дыягностыкумы, яны есть толькі ў Аргентыны. Карціны краіны з эндэмічнымі для гэтага хантавіруса андаўскага раёнамі. А Аргентина пакуль змагла зрабіць толькі 2500 набораў. Вось гэта вам адказ пра гатоўнасць свету да новай эпідэміі. Якія там вакцыны і што і метады. На што тады разлічваць? На ўласны імунітэт? Разлічваць патрэбна толькі на сябе. І у гэтым сэнсе я ўжо казаў сваім чытачам і скажу вам пра тое, што зараз мы жывём у эпоху пандэміцэна. Я у Белсаце ў суботу раніцай Белсаце я у сваёй рубрыцы менавіта пра гэта распавядаў. І адзінае, што вас можа верыць нельга нікому, верыць нельга таму ж САС, якая 20 разоў мяняла свае нейкія там матэрыялы падчас ковіду. САС ужо зараз падчас хантавірусу таксама змяняе свае рэкамендацыі. Верыць ні ў коім разе нельга нейкім там блогерам і стэндаперам, якія пераварочваюць гэта ўсё ў гумар. Верыць можна толькі хіміі, фізіцы і здароваму глузду. Вось, то бок, калі вы, напрыклад, у нейкім эндэмічным раёне, занесла вас у Чылі ці ў Аргенціну, ні ў якім выпадку нельга заходзіць у закінутыя памяшканні без рэспіратара FFP3. Гэты рэспіратар, дарэчы, ён агулам павінен быць у другой палове 21 стагоддзя ў кожнай жаночай касметычцы. Вось. Перад тым, як заходзіць у старое памяшканне, дзе нешта людзі і навіны нейкія былі пра хантавірус, калі вы там заходзіце ў нейкае старое памяшканне, адразу адчыняйце наперад вокны і дзверы. Давайце скразняку там паўгадзіны, каб ён вынес все разолі. Вось, калі вы бачылі нейкі памёт грызуноў ці сумнёўнае смецце, ні ў якім выпадку ніякіх венікаў ці пыласосаў. Заліваеце гэта ўсё акісляльнікамі, гіпахларытам ці перакісу вадароду. І толькі праз 20 хвілін вы можаце вільготнай сурветкай у пальчатках абавязкова гэта ўсё сабраць і абавязкова спаліць эту сурветку. Вось, калі, не дай бог, нейкія хворыя, то тут трэба памятаць, што кожны чалавек з дыягназам хантавірус Анды, ён павінен быць максімальна жорсткім каранціне, як у тым фільме пра штам Андрамеды. То бок, зафіксаваныя раней успышкі хантавіруса ў Андах, яны цалкам зачыняліся каранціннымі мерамі. То бок, хутчэй за ўсё, гэтак жа будзе і ў выпадку успышкі на ледаколе, я так лічу. Дарэчы, мы не можам выключаць, што яшчэ некалькі чалавек захварэюць і нават памруць. Бо каранцінныя меры на ледаколе, яны ж увяліся не адразу. Вось, і тут адразу патрэбна не баяцца, ці наадварот не заліхвацкі да гэтага адносіцца. Патрэбна разумець, што ад вірусаў такога ўзроўню ратуе толькі фантастычна жорсткі каранцін і фізічныя бар'еры для, каб пазбавіцца кропельнага адмену. Жыццё ў пандэміцэн зробіць з кожнага дасведчанага вірусолага. Вот што я вам скажу. Сергей, і дзякую вам за гэта. Як добра, што вы ў нас ёсць. Дарэчы, вашы парады цалкам супадаюць з поглядамі нашай аўдыторыі. Трэба не баяцца, а пільнавацца. І вось вашыя парады як ніколі вельмі важны. Дзякую вам за іх і за размову агулам. Дзякую вялікі. Сергей Бесараб, навуковец, хімік і вельмі важна даследчык катастрафічных рызыкаў быў з намі на відэасувязі. А цяпер даведаемся, што цікавага адбылося ў рэгіёнах Беларусі з нашай сталай рубрыкі, якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ Медыя. І першая тэма. На 9 траўня ў Слонімі зладзілі рэканструкцыю вызвалення гораду, якая паставіла пад пытанне афіцыйна прызнаную версію падзеяў. Ну і першае, на што звяртаюць увагу мясцовыя жыхары, рэканструкцыю назвалі пераможны травень. Але ж Слонім вызвалілі не ў траўні, а ў ліпені 1944 года. Таксама некаторыя гледачы рэканструкцыі наракаюць, што ім паказалі моцна спрошчаную і, па сутнасці, выдуманую сцэну. У ёй бой пачынаецца з выведнікаў, хоць у рэальнасці наступ забяспечвалі артылерыя і буйныя злучэнні. У рэканструкцыі вораг сядзіць у абароне, тады як гістарычна нямецкія часткі ўжо адыходзілі і спрабавалі стрымаць наступ, прыкрываючы адступленне.
Ну, у рэальнасці, сцвярджаюць мясцовыя жыхары, гэта была не асобная бітва за Слонім, а эпізод маштабнага наступу, у якім бралі ўдзел арміі, а не невялікія групы байцоў. Афіцыйна Слонім вызвалілі 10 ліпеня падчас аперацыі «Багратыён». Ну і своеасаблівасці святкавання Дня перамогі былі заўважаныя і ў Маладзечне. Там за салдацкай кашаю, якую раздавалі бясплатна, выстраілася вялізная чарга. Ну і мясцовы жыхар звяртае ўвагу на тое, што людзі не папросту стаяць у чарзе па кашу, а стаяць яны пад дажджом. Давайте разам паглядзім, як гэта выглядала. Смотрите, какая очередь за солдатской кашей в Молодечно. Наши люди дождя не боятся. Ну, очень много людей пришло, я просто не ожидал это увидеть. Солдатскую кашу раздают в вот таких палатках. Вот у нас здесь чай и накладывают кашу. Ну і майстар у аднаўленні мэблі зладзіў распакоўку пуфа ад пінск-дрэву. Тое, што ён пабачыў унутры, вельмі здзівіла. У каментарах пад відэа людзі пачалі спрачацца наконт якасці гэткай мэблі. Некаторыя ўзгадвалі пра дасты і цікавіліся, няўжо ў нас можна рабіць гэткую мэблю. Давайте мы паглядзім, што ўласна знайшоў майстар унутры пуфа. Я много чего повидал в этой жизни по мебели, но чтобы вот так... Ну, все поняли, да? А теперь самое интересное, что в черном ящике? Уровень мебели на высочайшем уровне. Это дубовы пенопласт быў, не? Ну, я спадзяюся, ён утрымае ўсё ж такі чалавека так. А на гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу. І для вас працавалі Валерый Руселік і моя непараўнальная калега Юлія Лабанова. Да хуткай сустрэчы. Пабачымся. Дзякуй.